Андрэй, амаль усе твае песні за Беларусь, пра Беларусь, за незалежнасць. Гэтая тэма была вельмі актуальная 6 год таму, а зараз, здаецца, канстытуцыя ёсць, незалежнасць ёсць. Дык навошта пра гэта яшчэ і яшчэ спяваць? У меня есть слухачи. У меня есть слухачи, для них я спеваю. Работа на публіку, кан'юнктура? Да. Толькі так. А што тут ад душы тады? Работаю от души. Але на публіку. Дык кан'юнктура, сцягі, пагоні і гэтак далей у наш час. Альбо гэта тое, што ідзе ад тваёй душы. Я работаю для тых людзей, якім падабаецца тое, што я напісаў, тое, з чым я згоден і зараз. Для тых людзей, якія мне падабаюцца. Ось для іх я пею. У тваіх песнях гучыць тэма разбуранай краіны, зруйнаванай Беларусі, прыгнечанай, занядбанай, тэма адраджэння. Наколькі актуальна гэта сёння? Альбо гэта проста так, перапеў старых тэмаў, ужо звыклых для цябе? Можа, проста не можаш нічога новага знайсці? Можа, некалькі меней актуальна, чым учора. Учора у нас прэзідэнта не было. Чаго там яшчэ не было? Учора, того, што сёння есть. Не было беларускай дзяржавы, так казаць. Зараз это ёсць. Можа, менш актуальна, сапраўды. Для пэўных людзей, можа, так жа застаецца. Ты кажаш пра сваіх слухачоў. Хто яны, твае слухачы? Тыя людзі, на якіх тэмбр майго голасу дзейнічае станоўча. І змест маіх песень. А якім чынам ты вызначаеш, твой гэта слухач, не твой? Ну, такім чынам, як прыйшлі людзі на маю першую песню на Ясную панну, калі гэтая песня спадабалася, тады я сустрэў сваіх слухачоў для сваіх песень. Ты удзельнічаеш у фестывалях, канцэртах? Удзельнічаю. І часта. Раз у год, можа быць. А чаму? Не імкнешся да славы? На мяне не запрашаюць. А чаму не запрашаюць? Ну, відаць, там няма людзей, тых, якім мае песні падабаюцца сярод арганізатараў. А ці ёсць такая адметная з'ява, як беларуская аўтарская песня? Альбо ў нас адбываюцца проста перапевы нейкіх расійскіх традыцый? Ёсць такая адметная з'ява, як беларуская аўтарская песня.